Вітольд Ашурак, які загінув. От ён как бы сваім лёсам выратаваў усіх іншых. Так казаў пасля вызвалення журналіст Олег Груздзіловіч пра палітвязня Вітольда Ашурка. Роўна 3 гады таму актывіст Бярозаўкі загінуў у шклоўскай калоніі нумар 17. Ён падымаў экалагічнае пытанне, разам з паплечнікамі ушаноўваў мясціны паўстанцаў Каліноўскага. Вітольд – гэта чалавек, які жыў для Беларусі, змагаўся дзеля Беларусі. На жаль, па выніку загінуў за Беларусь, за ўсіх нас. Кажа сяброўка актывіста Вольга Быковская. Зімой 21-го году Вітольду Ашурку прысудзілі 5 гадоў зняволення ў шклоўскай калоніі, а 21 траўня таго ж году мы даведаліся пра яго гібель. Афіцыйная прычына – спынілася сэрца. Сваякі і сябры лічаць, што Вітольда забілі. Яго пахавалі на бярозаўскіх могілках пад бел-чырвона-белым сцягам і пад гімн «Магутны Божа». Пасля адыходу Вітольда Ашурка ў турмах сталі больш асцярожна ставіцца да ўжывання фізічнай сілы супраць зняволеных. Але нягледзячы на гэта, умовы ўтрымання застаюцца жахлівымі. Паводле вясны 1364 чалавекі несправядліва знаходзяцца за кратамі.